240 настаўнікаў Магілёўскай вобласці сёлета павысілі сваю кваліфікацыйную катэгорыю. Такім чынам, цяпер больш за 76% педагогаў нашага рэгіёна маюць першую і вышэйшую кваліфікацыі. Як паведамілі ў Магілёўскім аблвыканкаме, недахопу ў педагагічных кадрах у вобласці няма. Напрыклад, сёлета ва ўстанову адукацыі па размеркаванні на свае першыя працоўныя месцы прыйшлі 536 маладых спецыялістаў. Нагадаем, што ў першыя выхадныя кастрычніка па традыцыі настаўнікі адзначаць сваё прафесійнае свята. Урачыстае ўшанаванне педагогаў Магілёўшчыны пройдзе ў абласным метадычным цэнтры народнай творчасці 30 верасня. Амаль 60 чалавек атрымаюць узнагароды ад Міністэрства адукацыі Магілёўскага аблвыканкама прафсаюзаў. Педагогаў і выхавальнікаў установ адукацыі Магілёва будуць віншаваць у абласным цэнтры творчасці. Мы чествуем в первую очередь педагогов, которые уже закончили свою педагогическую деятельность, потому что этот праздник традиционно совпадает с Днем пожилого человека. Более 70 учителей получат грамоты от министерства, от Могилевского облсполкома, от городского совета депутатов и, конечно же, от городского управления образования, спорта и туризма.